Дорогие друзья, дорогая церковь, гости нашей церкви и все те, кто нас смотрит, мы с вами начнем наше богослужение. Я приглашаю сразу сюда музыкальную группу, мы будем петь. Но перед тем, как мы споем, я предлагаю прочесть небольшой отрывок из 118-го псалма, который посвящен любви к Божьему Слову. Мы прочтем с 10 по 27 стихи. «Всем сердцем моим ищу Тебя, не дай мне уклониться от заповедей Твоих. В сердце моем сокрыл я Слово Твое, чтобы не грешить пред Тобою. Благословен Ты, Господи, научи меня уставам Твоим. Устами моими возвещал я все суды уст Твоих. На пути откровений Твоих я радуюсь, как во всяком богатстве. О заповедях Твоих размышляю и взираю на пути Твои. Уставами Твоими утешаюсь, не забываю слова Твоего. Яви милость рабу Твоему, и буду жить и хранить слово Твое. Открой очи мои, и увижу чудеса закона Твоего. Странник я на земле. Не скрывай от меня заповедей Твоих. Истомилась душа моя желанием судов Твоих во всякое время. Ты укротил гордых, проклятых, уклоняющихся от заповедей Твоих. Сними с меня поношение и посрамление, ибо я храню откровения Твои. Князья сидят и сговариваются против меня, а раб Твой размышляет об уставах Твоих. Откровения Твои, утешение мое, советники мои. Душа моя повержена в прах, оживи меня по слову Твоему. Объявил я пути моем, и Ты услышал меня. Научи меня уставам Твоим. Дай мне уразуметь путь повелений Твоих, и буду размышлять о чудесах Твоих. Дорогая церковь, давайте мы вместе встанем, прославим Бога в гимнах.
Дорогая церковь, давайте мы вместе помолимся. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за то, что сегодня мы в церкви. Господь, благодарим Тебя за то, что мы видим братьев и сестер. Благодарим Тебя за то, что наше сердце сегодня стучит. Господь, благодарим Тебя за то, что Ты благословляешь каждый день. Благослови нас, чтобы сегодняшнее собрание, оно было во славу для Тебя, чтобы мы, слушая Твое Слово, Господь, растворяли его в своих сердцах верой. Отец, благослови тех, кто будет сегодня проповедовать. Благослови нас, когда мы поем. Мы думали о словах, Господь, размышляли о Твоих дивных делах в нашей жизни. Благослови наше собрание во имя Иисуса Христа. Аминь.
Пусть Твои вечные слова вознесутся над тьмой неверия. Присаживайтесь, друзья. Драгоценное и прекрасное время, друзья, когда мы можем слышать Божье Слово, учиться, приходить в церковь, быть вместе и изучать это Слово вместе. Делиться им, находить отклик, задавать свои вопросы. Вообще христианство немыслимо в одиночестве. Если бы мы в одиночестве пытались понять, увидеть Бога, то мы создали бы каждый свою религию. И поэтому Бог задумал церковь как единую семью, организм, где мы можем сбалансированно изучать Писание, помогая друг другу, корректируя богословие друг друга. Я хотел бы предложить одну тему для нашей молитвы. Возможно, эта тема часто забывается. У нас много просьб и нужд у церкви, и лично у нас, у наших семей, близких. Мы молимся за знакомых. Но иногда, может быть, тема познания Божьей воли или откровения ускользает от нас. И я хотел бы, чтобы мы прочли одну историю исцеления слепого Вартимея и его просьбы. И на примере его просьбы посмотрели, насколько важно просить о верных вещах, о принципиально важных вещах, о главных вещах. Ведь в молитве у нас точно так же есть приоритеты, как и во всей нашей жизни. Давайте мы откроем Марка, 10 главу, и прочтем с 46 по 52 стихи. «Приходит в Иерусалим, и когда выходил он из Иерихона с учениками своими, имеется в виду Иисус, и множество народа, Вартимей, сын Тимеев, слепой, сидел у дороги, прося милостыни. Услышав, что это Иисус Назарей, он начал кричать и говорить: «Иисус, сын Давидов, помилуй меня». Многие заставляли его молчать, но он еще более стал кричать: «Сын Давидов, помилуй меня». Иисус остановился и велел его позвать. Зовут слепого и говорят ему: «Не бойся, вставай, зовет тебя». Он сбросил с себя верхнюю одежду, встал и пришел к Иисусу. Отвечая ему, Иисус спросил: «Отчего ты хочешь от меня?» Слепой сказал ему: «Учитель, чтобы мне прозреть». Иисус сказал ему: «Иди, вера твоя спасла тебя». И он тотчас прозрел и пошел за Иисусом по дороге. Очень простой текст. И мы с вами в этом тексте, несомненно, видим открывающуюся власть Христа, божественную власть над здоровьем человека. Полную власть, когда Иисус осуществляет это исцеление моментально, быстро, даже не возлагая руки, в одно мгновение. Несомненно, это божественный атрибут, который Иисус демонстрирует здесь. Мы видим то, насколько Иисус откликается на титул сына Давидова.
Он не говорит Вартимею: ну что ты называешь меня сыном Давида или Мессией? Иисус принимает этот титул. Он говорит: да, ты верно обращаешься по адресу, и тот Мессия, который ожидаешь ты и твой народ, действительно силен спасти тебя и исцелить тебя. Интересная деталь в отношении Христа. Мы видим, что Он в окружении учеников и множества народа, и, очевидно, Иисус уже идет на последнюю Пасху в Иерусалим. Богословы говорят, что Иисус был как минимум 2 раза в Иерусалиме: на первую Пасху, в начале своего служения, и на вторую. И видно, что Иисус не идет на Пасху окольными путями, а Он среди людей, Он не прячется от людей. И даже такой маргинальный элемент, как слепой, который находится на самой низшей ступеньке социальной лестницы в обществе, имеет возможность озвучить свою просьбу и имеет возможность получить исцеление. То есть в этом эпизоде мы видим доступность нашего Господа. Он мог бы сказать: ребята, у меня сложный момент в жизни, я иду на крест, у меня серьезная миссия, мне не до особых добрых дел, не до других людей. Но в этом мы видим, насколько наш Христос готов был, исполняя свою миссию, откликаться на нужды других людей. Но самое интересное, пожалуй, это Вартимей. Это Вартимей, его честность в его просьбе. Люди пытались заставить его молчать. Он говорит: нет, я нуждаюсь, я кричу. Я открываю свою нужду. И в этом есть маленький урок, друзья, для нас. Мы иногда не хотим обнажать наши нужды, наши раны. Не хотим их открывать перед другими, перед церковью, чтобы молиться о том, что действительно нас волнует. Но Вартимей сказал: я слепой, да, но я хочу прозреть. Почему Иисус задает вопрос: что ты хочешь от меня? Разве это было не очевидно? Разве мы все не понимаем, что слепому нужно зрение? Но Иисус не совершает свои чудеса исцеления формально. Он строит отношения с Вартимеем, позволяя ему осознать и прояснить, высказать его нужду. Иногда мы говорим в молитвенной жизни: ну зачем мы обращаемся к Богу? Он же все знает. Но Бог говорит: я хочу, чтобы ты сам понял, что ты по-настоящему хочешь. И это был важный уточняющий вопрос. Иисус через этот вопрос имеет отношение с ним, личные отношения. Это не просто формальное исцеление, ведь Иисус мог бы просто сказать: там кто-то кричит, опа, все, не кричит, я его исцелил. Нет, но для него было важно подойти и поговорить с ним. И вот здесь ясность просьбы. Что бы мог попросить Вартимей? Он попросил, чтобы прозреть. Но представьте, ведь это же не единственная просьба, которая могла бы прозвучать из его уст. Я для себя выписал несколько вариантов действительно нужд слепого, которые бы Иисус мог бы удовлетворить. Смотрите, Вартимей мог бы попросить: ну пусть по пути в Иерихон будет проходить больше богатых людей. Иисус, сделай так, ты же Бог, сын Давида, Мессия, для тебя это не проблема. А если будет проходить больше богатых людей, а тут я сижу, и они мне больше будут денег давать. Он бы мог попросить: Иисус, сделай мой голос громче, чтобы в округе все слышали мои просьбы. Или, смотрите, Иисус, дай мне такого благодетеля, который устроит мне пожизненный пансион. Я слепой, мне приходится просить, мне это делать стыдно, но было бы хорошо, если бы какой-то богатый человек выделил бы мне комнату, обеспечил бы меня пищей, и я бы спокойно доживал бы свои дни. Тоже хорошая просьба. Или смотрите: Господи, я одинокий, слепец никому не нужный. Дай мне супругу. Пусть найдется какая-нибудь женщина, которая станет мне женой и родит мне наследника. Прекрасная просьба. Или еще: пусть найдется компания, которой нужны будут слепые работники. Ведь слепой работник в то время это был полностью человек без денег. Он никому не нужен был. А он бы попросить: Иисус, ну пусть вот завтра на рынке труда появится такая фирма, и там вот скажут: вот слепые будут собирать нам розеточки. Ну еще одна: Господи, пусть мне почаще снятся цветные сны. Это хоть каким-то образом восполнит мою слепоту, но хотя бы во сне я буду наблюдать эти прекрасные картины.
заката и прочего. Друзья, если бы, вот сейчас вопрос к нам ко всем, если бы вы оказались рядом с Вартимеем в тот момент, да, когда проходит вот сын Давидов, и услышали от Вартимея такие бы просьбы, что бы вам захотелось сделать? Я знаю, друзья, мы бы толкнули бы его в бок и сказали: Вартимей, что ты просишь? Не то это. Тебе нужны глаза, тебе нужно зрение, тебе надо видеть, потому что когда ты будешь видеть, перед тобой откроются все эти возможности, практически все в этом мире. То есть смотрите, оказывается, при множестве хороших, добрых молитв наших мы можем просить вовсе не того, что в реальности решит нашу проблему. Смотрите, я вот могу зачитать, не скажу просто своими словами красиво. Все эти просьбы объединяет одно. Они направлены на адаптацию жизни в условиях слепоты и бедности. То есть слепой бы мог бы сделать свою жизнь более комфортной в темноте. Можно сделать свою жизнь более комфортной в темноте. Но Иисус пришел не для того, чтобы сделать жизнь в тюрьме греха уютнее, а чтобы вывести из тюрьмы на свободу. Его цель не улучшить старую сломанную реальность, а ввести в новую. И это достигается только через духовное прозрение. Друзья, нам нужно просить о духовном прозрении, об откровении, о понимании, о видении истины так, как видит ее Христос, чтобы во свете Божьем мы видели себя, видели наших близких, видели наш мир. Помните, Иисус говорит ученикам: у меня есть еще много чего сказать, но вы не можете вместить. Сейчас вы не способны видеть эту истину. Я могу много прекрасного вам из откровений Божьих дать, но ваша неспособность на данный момент закрывает этот путь. И мы могли бы сказать: ученики дорогие, молитесь, чтобы быть способными увидеть. Или помните еще эпизод, когда Иисус говорит фарисеям: если бы вы были слепы, то не имели бы на себе греха, но как вы говорите, что видите, то грех остается на вас. Иисус говорит: вы слепые, и думаете, что вы зрячие. Ваша самая большая проблема в слепоте. Вам бы хорошо прозреть. Или помните другие слова о слепоте? Иисус говорит: если слепой ведет слепого, оба упадут в яму. Иногда Бог позволяет упасть нам в яму, чтобы сказать: тебе нужно зрение и прозреть. А мы молимся, знаете, как: Господи, пусть следующая яма будет меньше. Господи, пусть в этой яме будет соломка. Поэтому, друзья, согласно вот этому тексту, а он является яркой иллюстрацией Евангелия для нас в качестве духовного прозрения, мы, как церковь, нам так стоит осознать, что при множестве наших просьб и молитв наша самая главная нужда, как и самая главная нужда Вартимея, это прозревать, лучше видеть, лучше понимать, лучше разбираться. И только тогда, когда духовная реальность будет для нас прояснена, когда наши глаза откроются, а слепота пропадет, мы не будем падать в эти ямы. Итак, главная мысль. История Вартимея – это иллюстрация Евангелия. Иисус останавливается на наш крик духовной нужды и дарует нам духовное зрение, чтобы мы могли следовать за Ним по Его пути. Удивительная концовка этого текста, друзья. Представьте, Вартимей получил зрение, и он говорит: все, на рыбалку. Первый закат, первый восход. Все, я же этого не видел. Но совершенно... Или нет, все, скорее бегу искать себе супругу. Теперь уже меня полюбит любая девушка. Я зрячий. Нет, он не бежит. Знаете, что он делает? Он идет за Христом. За Христом, который идет на крест в Иерусалим. Он стал за Христом, не зная, куда идет Христос. Поэтому, друзья, первая реакция прозревшего христианина или прозревающего – это еще более посвящение себя Христу, Его миссии, Его делу. Это такой небольшой знак того, когда действительно наш взгляд проясняется. Итак, давайте просить о главном, чтобы нам прозреть, лучше видеть духовную реальность, созерцать славу Христа,
прояснить наш разум в отношении истинных ценностей. Истинных ценностей. Я призываю нас вместе молиться, как церковь, и иметь эту тему для молитвы в последующем. Давайте встанем, вместе помолимся, и я завершу. Отец наш Небесный, мы так сильно нуждаемся в Тебе, мы ничего не можем видеть без Тебя. Даже уже являясь Твоими детьми, мы многое не понимаем, на многое закрыты наши глаза, много мы видим в тусклом, неясном свете. Мы, как церковь, нуждаемся в первую очередь в Твоем Слове, которое прояснит наш духовный взгляд, наш взор. Мы молим Тебя через Твоего Духа, Господи, проясни для нас Твои истины. Пусть в свете этой истины мы увидим, кто есть мы по-настоящему, кто есть этот мир и что Он нам предлагает. И самое главное, кто есть наш Господь Христос. Какой великий подвиг Ты на кресте, Господи, совершил для нас, чтобы нам, подобно Вартимею, прозревая, идти за Тобою шаг в шаг, исполняя Твое дело и Твою миссию. Молим Тебя во имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Друзья, присаживайтесь, пожалуйста. Короткий очень блок объявлений. И первое объявление – это то, что в следующее воскресенье здесь мы будем вместе праздновать праздник жатвы. Да, я не ошибся, жатвы. Есть у нас жнецы, с вами тех, кто садит и жнет. Вы можете принести свой урожай сюда, поделиться им. Обычно приносят, я знаю, тыквы красивые. Вот. Потом они на другой праздник перекочевывают медленно. Второе. Курс «Пуритан. Жизнь и деятельность пуритан» в это воскресенье не будет. Так, это второе объявление.
И вроде третьих и нету. Все тихо, спокойно. Если вдруг что-то, ищите в наших чатах. Так, вот Саша что-то подсказывает, но я уже не помню. Хорошо, я хотел бы сегодня представить нашего гостя. У нас сегодня будет гость Антоний Бокун. Я думаю, вы хорошо знаете это имя и фамилию. Этот дорогой брат сделал перевод Библии на нашу родную белорусскую мову. Поэтому сегодня мы будем чуть Слово Божье на нашей родной мове. Не так часто это происходит. Вот. И он еще немножко напомнит нам о прекрасном проекте выставки, библейской выставки, о которой в прошлое воскресенье говорил Андрей. Поэтому я, Антоний, приглашаю тебя. Так, что дети идут на недельную школу, да? Слава Господу, браты і сестры, вітаю усіх на гэтым месцы. Рады тут быць, тому что, ведаеце, так склалася, прозвішча ў мяне Бокун, і 25 гадоў мне весь час пытаюцца, ці Станіслаў Бокун не з'яўляецца маім сваяком. Некалькі разоў мне нават, не то што прылятала, но калі я прыходзіў у Мінгарвыканкам, мне пачыналі выгаворваць за царкву, якая будуецца на Орлоўскай, што вы там будуеце. І я там хвілін 5 выслухоўваў все, што думаюць пра царкву Воскресення у Мінгарвыканкаме, а пасля пытаўся, а што такое? Мне казалі, вы ж Бокун, вы ж там будуеце. Я кажу, не. Значит, это ваш родственник. Тому перадайте ему. Але так ёсць, што я не ведаю, наколькі мы сваякі, з таго, што ведаю ў гісторыі, усе Бокуны паходзяць нейка у 17 стагоддзі, як мінімум, яны былі, это адно такая лінія, якая пасля раздзялілася на пачатку 19 стагоддзя, і пасля ўжо, ці мы з'яўляемся сваякамі, но нейкімі, напэўна, далёкімі. Але ў любым выпадку, я 25 гадоў марыў патрапіць у гэтую царкву, пра якую мне ўвесь час гавораць, і нарэшце гэтая мара здзейснілася. Рады ўсіх бачыць. Я, уже казалі, што пераклаў Біблію на беларускую мову, і, у прынцыпе, я думаю, што вы бачылі гэтае выданне. Хто не бачыў, альбо хто не мае, пасля служэння будзе магчымасць узяць абсалютна бясплатна, як падарунак, гэтую кнігу, і взяць, яна запакаваная, не трэба пакідаць яе запакованай, яе трэба распакаваць і чытаць. Вось. І яшчэ некалькі словаў, напэўна, там пра сябе скажу. Тое, што я з'яўляюся пастарам царквы Ян Прадвеснік. Мы, як царква, зараз праходзім такі непросты час, таму што мы не прайшлі перарэгістрацыю як царква, і зараз, як юрыдычная асоба, мусім прайсці працэс ліквідацыі. Але Господ, ён ніколі не дае выпрабаванні па-над сілу, таму што адначасова я з'яўляюся дырэктарам біблейскага таварыства ў Рэспубліцы Беларусь. Біблейскае таварыства прайшло перарэгістрацыю і, ў прынцыпе, можа дзейнічаць. І адным з такіх праектаў, якія адбываюцца пры падтрымцы біблейскага таварыства, з'яўляецца вось гэтая выстава «Біблія ў Беларусі». Вы там бачылі такі ралап на ўваходзе, ёсць такі я это падыму. Біблія ў Беларусі – гэта музейная экспазіцыя, якая распавядае гісторыю Бібліі. Гісторыю Бібліі ад нараджэння пісьмовасці аж да і стварэння першых кніг, аж да сённяшніх перакладаў, да сённяшняга дня. Яна змяшчае больш за 100 экспанатаў. Ад такіх экспанатаў, якія датычаць гісторыі старога запавету, якія пацвярджаюць розныя артефакты, як, напрыклад, копія цыліндра цара Кіра, дзе цар Кір распавядае пра свае добрыя учынкі, што ён адпусціў усе народы у сваю зямлю, тыя народы, якія былі захопленыя і пераселеныя Навуходоносарам. І там некаторыя такія манеты часоў Ісуса Хрыста, ці такія
копія першай кнігі, увогуле беларускай кнігі, гэта Тураўскае Евангелие, то есть кніга, якая захавалася, ёй тысячы гадоў, захавалася толькі 10 сторонак, якія у сярэдзіне 19 стагоддзя знайшлі у яшчыку на распалку. То есть там это вот ящик, там лежал вуголь, дровы, лежала папера, каб распальваць печку, і вот сярод гэтых вот папер знайшлі 10 сторонак Евангелия, якое было напісанае у 11 стагоддзі. І таксама розныя такія ўжо больш сучасныя кнігі. І гэтая выстава, яна будзе размяшчацца ў царкоўным будынку. То есть это такая магчымасць для таго, каб нават у першую чаргу не царква, таму што людзі веруючыя, яны з гэтага збольшага яны ведаюць гэтую гісторыю. Конечно, добра яе даведацца яшчэ, уже убачыць, патрымаць некаторыя такія вот это экспонаты, некаторыя артефакты, там некаторыя копіі, некаторыя арыгіналы, патрымаць это ў руках. І часта нават складана адрозніць, часам копія выглядае больш салідна, чым такое вот арыгінальнае. Там это, напрыклад, вот лежыць побач две сторонкі, адна зробленая ў 21 стагоддзі, другая ў 16. І вот это сказаць, якая з іх калі зроблена, часам это не спецыяліст не адрозніць і пераблыта і скажа, што вот это самая старая, вот это реально такая вот вельмі каштоўная сторонка. Але это не важно. Важно тое, што гэта ёсць магчымасць запрасіць людзей з знаёмых, тых, з кім вы неяк сутыкаецеся, каго даўно хацелі запрасіць, але не было нагоды, альбо ўжо запрашалі не раз, і ўвесь час у чалавека знаходзілася 10 000 прычын, чаму ён не можа прыйсці там на Раство, на Пасху, на нейкае мерапрыемства, якое арганізоўвае царква. А тут ёсць такая магчымасць на працягу тыдня. На працягу тыдня заўсёды можна выкраіць, калі не у гэты дзень, то ў наступны, то есть вот это, калі не ў наступны, то яшчэ на працягу вот это некалькі тыдня можна знайсці час для таго, каб прыйсці, паглядзець экспазіцыю, паслухаць экскурсію, таму што гэта экспазіцыя бясплатная, экскурсіі бясплатныя. Вось, то есть і тут самае галоўнае, гэта сапраўды вот як вы сможаце запрашаць, як вы запросіце людзей, так яны і прыйдуць. То есть это вот такая магчымасць для кожнага з нас, кожнага веруючага чалавека засведчыць пра Господа і прывесці, запрасіць чалавека прыйсці, можа, не на служэнне, але прыйсці ў царкву, пераступіць парог царквы. Может быть, некаторыя людзі уже эта выстава, яна уже ідзе, і немало людзей, яны сведчаць, што яны першы раз у жыцці пераступілі парог дома малітвы менавіта для таго, каб прыйсці паглядзець на выставу. У адной мясцовасці пастар сведчыў, што чалавек, ён ведае чалавека 15 гадоў, ён жыве ў доме насупраць царквы, 15 гадоў яны, бачыце, як ён праходзіць міма. Ідучы там, прагульваючыся з сабакам, ці ідучы ў краму, ён весь час праходзіць міма царквы, ні разу не зайшоў, але калі была выстава, ён прыйшоў. У яго з'явілася нейкае, яго это зацікавіла настолькі, што ён, который бачыў, жыве каля царквы, пастаянна бачыць у акно свайго дома, бачыць дом малітвы, ён прыйшоў для того, каб паглядзець, а што ж там такое? Ён там, конечно, і задаваў шмат пытанняў, і трошкі спрачаўся гэты чалавек, але ён прыйшоў у царкву, ён зрабіў нейкі крок, якога не мог зрабіць шмат гадоў. Таму вось гэтая выстава, і яна будзе праз 3 тыдні, на пачатку лістапада, з 4 до 9 лістапада будзе тут, на гэтым месцы, і таму я всіх запрашаю запрашаць, таму што, яшчэ раз паўтаруся, гэта выстава, это інструмент. Але як мы скарыстаемся гэтым інструментам, як, напрыклад, могуць быць, стаяць тут барабанная установка. Яна можа стаяць гадамі, і ніхто на ёй не будзе іграць. Але бывае так, што на ёй пачынаюць іграць. І это гук, ён ідзе, значна далей, чым калі гэтым барабанам не карыстацца. Таму што, і гэтаксама, як эта выстава. Выстава яна будзе тут, на гэтым месцы, але наколькі яна будзе скарыстана, залежыць ад кожнага, хто прысутны тут.
И я хотел бы вернуться до Писання, поділитися некоторими словами, некоторими розважаннями, які народилися у мене. Менавіта я хочу вернуться до питання під впливом того, що я перекладав Біблію на білоруську мову з оригінальних мов. Це значить, що Старий Заповіт я перекладав з іврита, Новий Заповіт перекладав з старожитно-грецької мови. Для этого мне пришлось, так сказать, вывучить гэтыя мовы. Скажу шчыра, не для того, каб размаўляць, а для того, каб перакладаць. Это трохі іншае. То есть это я не вялікі спецыяліст у размоўным іврыце, асабліва ў сучасным іврыце. Я больш разбіраюся ў біблейскім іврыце. Вось, ці у біблейскай грэцкай мове, а не ў той грэцкай мове, у якой зараз гавораць у Афінах там, ці недзе там, это ў Грэцыі. Вось. Але эта праца, уже праца непасрэдна пераклада, яна заняла 12 гадоў. Безумоўна, калі ты перакладаеш слово, то ты мусіш чытаць кожнае слово для того, каб яго перакласці. Хоць, конечно, зараз ёсць шмат розных ресурсаў, але я, увогуле так трохі чалавек олдскульны. Нават я, бачыце, Бібліяй карыстаюся папяровай. І нататкі раблю не на планшеце, а на паперцы. Вось, але і тое самае я перакладаў, калі перакладаў Біблію, то карыстаўся такімі, што называецца, олдскульнымі кніжкамі, раздрукоўкамі, не карыстаўся кампутарам, не задаваў пытанне, яшчэ не было чата GPT перакладзі мне гэты тэкст. Хоць зараз на самой справе вельмі шмат розных ресурсаў для таго, каб сапраўды даследаваць Пісанне. Каб вельмі глыбока даследаваць Пісанне, і нават, я б сказаў, трохі зашмат. То есть это можна, калі так рэальна пачаць капацца, то ты можаш закапацца у кожнай кнізе, фактычна ў кожным раздзеле Бібліі можна закапацца на некалькі месяцаў, а то і некалькі гадоў. Але сутнасць не ў гэтым. Я хацеў бы падзяліцца некаторымі думкамі, некаторымі разважаннямі, якія нарадзіліся ў мяне, і, можа быць, для некаторых з тут прысутных это не будзе штосьці новае, таму што для того, каб прыйсці да гэтых высноваў, не трэба перакладаць Біблію. Для того, каб прыйсці да тых высноваў і таго, пра што я буду гаварыць, чым я буду дзяліцца, не трэба ведаць нават арыгінальныя мовы. Каб прыйсці убачыць тое, пра што я буду гаварыць, трэба проста чытаць і вывучаць Пісанне. То есть, в прынцыпе, тое, што можа рабіць кожны веруючы. Кожны веруючы, для этого адкрыта, это не з'яўляецца нейкай таемнай ведай, якую даведваюцца толькі людзі, якія там вывучылі старажытныя мовы, ці людзі, якія там атрымалі, як это сказаць, шмат гадоў вучыліся, паглыбляліся ў Пісанне. Я хочу, але для мяне гэтае тое, чым я буду дзяліцца, это тое, што для мяне, як сказаць, адкрылася і нават так замацавалася менавіта ў працэсе таго, што я займаўся перакладам Пісання з арыгінальных моваў на беларускую мову. І, в прынцыпе, я так это скажу, што пра некаторыя, я скажу некаторыя асаблівасці, можа быць, такія перакладу, і чаму варта ўзяць гэтую кніжку і прачытаць. Вось. Першае, на што я хочу звярнуць увагу, это тое, што тое, у чым я яшчэ больш пераканаўся, хоць это я ведаў заўсёды, і думаю, што тут няма такіх людзей, хоць сярод евангельскіх хрысціянаў часта ёсць такая ересь недооценивания Старого Заповета. Часто христиане думают, что Библия это есть Новый Заповет, а Старый Заповет это просто, як это сказать, маловажный додаток до Нового Заповета. На самой справе, як написано, у Бібліі все Пісанне, натхнёнае Богом. І калі мы гаворым пра Біблію, калі мы гаворым пра Пісанне, мы гаворым пра усе 66 кніг Бібліі. 39 кніг Старого Заповету і 27 кніг Нового Заповету. І, в прынцыпе, для таго, каб мы не забывалі пра гэта, Господ, Дух Святы так размеркаваў кнігі Бібліі, што Новы Запавет, ён пачынаецца з якога Евангелія? Хто памятае? Ад Матвея.
Вот, Євангеліє паводле Матвея, і ви пам'ятаєте, як починається Євангеліє паводле Матвея? Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давіда, сина Абрагама. Абрагам народив Ісаака, Ісаак народив Якуба, і так далее, і так далее. Ідзе вот этот довгий такий перелік. Ну, ввогуле, само вот эта книга родоводу Ісуса Христа, самое першае слово Нового Заповету, калі вы читали на греческой мове, то оно потом написало Библос, Генезис, Ісус Христу і так далі. То есть это перше слово это Біблія. І починається історія з того, коли б я розставляв би книги Нового Заповету. Я першою би книгою Нового Заповету, напевно, поставив би Євангеліє паводле Марка. І воно вельми такое динамічне, цікаве. Я пам'ятаю, коли я прийшов у церкву, ще в 93-му году, мені подарили Новий Заповет. І сказали, читай. Ну, я взяв, і як я був видатником, я був таким, я книжки читав завсёды, двома, у мене було таке, завсёды читав, починав початок, а після я глядів конець, коли мені конець сподобався, я далее это читав эту книгу. І я взяв Новий Заповет, відкрив початок. Ну, і ви пам'ятаєте, там, это вот, книга родоводу Ісуса Христа, сина Давіда, сина Абрагама, і починається спис. Абрагам народив Ісаака, Ісаак народив Якуба, і я пам'ятаю свої думки в той момент. Ну, вот это Абрагама Лінкольна я ведаю. Але що там за Абрагам? Ісаака Ньютона я ведаю. Але там що за Ісаак? Якуба Колоса ведаю. Але там, про якого Якуба йде говорка. Там. Ну, Юда Іскаріот, это ясно. Там, это вот Юда, который, все ведают, из усіх юдов, которые есть у свете, все ведают Юду Искариота. Я читал вот эти списы, для меня это была полная такая, абракадабра. Я не мог зразуметь, что это, к чему это. И я ледь пробился про это спис. Я открыл, вырашил поглядеть, что там у концы. Какая апошняя книга Нового Заповета? Апокалипсис. І так само, коли ти починаєш читати цю книгу, у тебе мноство питань. Можна було б, некую там простей, некое послание, хотя бы там это, хотя бы послание Яна, там это, где Бог есть любовь, там, что-нибудь такое, позитивнейшее. Там, конечно, заканчивается про то, что будет новое небо и новая земля, але сама по себе книга такая, непростая для читання. Але правда есть такая, і сапраўды, без Духа Святого, без такого прамога дзеяння Божага прабіцца праз пачатак Євангелія паводле Матвея амаль немагчыма. І многія, неверуючыя людзі, яны сапраўды пачынаюць чытаць Новы Запавет, яны на першых 15 вершах і спатыкаюцца. Калі ты уже прайшоў гэты першы раздзел, там уже пачынаецца цікавей. Там уже починається эта історія народження Ісуса, там уже дзеянне развіваецца. Але пачатак ён такі вельмі дзіўны. Але гэты пачатак, цяпер, калі я читаю Біблію, калі читаю Пісанне, калі я бяру ў рукі Євангеліє паводле Матвея, гэты пачатак, ён для мяне вельмі шмат значыць. Ён значыць, што гэтая кніга Новы Запавет, гэта не кніга сама ў сабе, але гэта працяг. Працяг таго, што было раней. І калі я прачытаў тое, што было раней, калі я прачытаў тыя 39 кніг, якія былі перад Євангеліем паводле Матвея, то для мяне ўжо ўвогуле гэтыя імёны, яны штосьці значаць. Гэтыя імёны, яны для мяне зразумелы. Я разумею, хто такі Абрагам, я разумею, хто такі Ісаак, хто такі Якуб, про Давіда, про Езафата, там, про розных герояў. Некаторыя імёны яны застаюцца не до конца зразумелыя, але ў цэлым перада мной раскрываецца вся гісторыя, вся папярэдняя гісторыя. Это як быццам бы кароткі змест папярэдніх 39 кніг. І гэта працяг. І калі я чытаю адкрыццё, апакаліпсіс Яна Багаслова, калі я ўжо прачытаў усю Біблію, і калі это не першая кніга, якую я чытаю, адкрыўшы канец, але
это апошняя кніга, калі я ўжо прачытаў папярэднія 65 кніг, то гэтая кніга не падаецца мне такой, уже настолькі складанай і настолькі незразумелай. Таму што ўсё пісанне, яно натхнёнае Богам і карыснае дзеля навучання, дзеля выпраўлення, дзеля настаўлення ў праведнасці. І я хацеў бы, это уступ, хацеў бы сказаць у мяне это пра 3 словы, якія таксама паказваюць вось гэтую сувязь. Для мяне асабіста былі такім разуменнем словы старога запавету, якія патлумачылі мне новы запавет. І словы новага запавету, якія патлумачылі мне некаторыя цьмяныя месцы старога запавету. Першае слово, якое вы таксама заўважыце, калі вы адкрыеце эту Біблію ў маім перакладзе, яно не тое, што такое арыгінальнае, это тое, што я перакладаю імя Божие, так як, в прынцыпе, это ёсць у англамоўных выданнях, каму даводзілася чытаць Біблію па-ангельску, што калі у Бібліі выкарыстоўваецца імя Господа ў старым запавеце, я ўжываю слово «Господ» вялікімі літарамі. То есть это як там, где імя, там, где это слово «Яхве», тетраграмматон, там выкарыстоўваю вялікія літары. Там, где ёсць слово у арыгінале, слово «Адонай», што значыць Господ, потому что я думаю, что тут усе люди трохі маюць асновы біблейскай такой грамотности и ведаюць, что у старым запавеце это імя Божие, оно передаецца с тетраграмматоном, которые юдэі, калі чытаюць, яны не вымаўляюць гэтае слово, а замест гэтага чытаюць слово «Адонай», што значыць Господ, Пан, Гаспадар. І таму на ўсіх мовах, у перакладах это імя Божие, яно перадаецца менавіта гэтым Лорд, Пан, Господ, Господь і гэтак далей. Гаспадын, напрыклад, па-чэшску. То есть оно перадаецца, таму што гэтае слово не чытаецца, і, в прынцыпе, некаторыя кажуць, што это слово раней перакладалі як Егова яно гучыць, зараз навукоўцы, біблісты кажуць, што яно правільна гучыць Яхве, але ніхто не ведае, як яно гучыць. Таму што ўжо як мінімум 2,5, можа быць, 3000 гадоў, заўсёды, калі бачылі гэты тетраграмматон, гэтыя 4 літары, Йод, Яхве, гэтыя літары чыталі як Адонай. І мне здавалася, што я так, калі браўся за пераклад, мне так падавалася, што, в прынцыпе, усюды, амаль усюды, дзе ёсць это спалучэнне Господ Бог, Господ гэта это імя Яхве, а Бог это Элохим. То есть это Яхве Элохим, яно ўсюды у Бібліі, дзе сустракаецца менавіта як Господ Бог. Так было, калі я это браўся, садзіўся за пераклад. Але перакладаючы далей, я, асабліва ў другой частцы старога запавета, заўважыў такую рэч, што у тых многіх месцах, дзе мы чытаем, мы прывыклі чытаць Господ Бог, там не ёсць это Яхве Элохим, а там написано Адонай Яхве. То есть Господ гэта можа быць як імя Бога, так можа быць і тытул, зварот. І я зрабіў там адзін такі, як сказаць, моўны эксперымент. Я пакінуў усюды слово, там, дзе ёсць тетраграмматон, пакінуў слово Господ. І таму асабліва у прарокаў, там у мяне часта сустракаецца такое дзіўнае спалучэнне трохі для мяне. Для гэтага часу я не до конца упэўнены, наколькі гэта правільнае перакладчыцкае рашэнне, але з другого боку яно для мяне, я яго пакінуў, тому што для мяне это прыйшло не адкрыццё, мне быццам прыйшло такое непэўнае разуменне пісання, што ёсць, напрыклад, на пачатку это у другім раздзеле, напрыклад, кнігі быцця, дзе ўпершыню сустракаецца слово Яхве, там я это ужываў і зрабіў Господ, і стварыў Господ Бог Адама там, і памясціў яго у садзе Эдэмскім, Господ вялікімі літарамі. Але уже, напрыклад, у пророка Езекіля і сказаў Господ, Господ, где першае Господ маленькімі літарамі, тому что это слово Адонай, тытул, а другое слово великими литерами Господ, это як имя Яхве, то есть Адонай Яхве.
Это такое дзіўнае разуменне, не ведаю, наколькі мне удастся подзяліцца гэтым, але для мяне прыйшло такое разуменне, што кожны раз, калі юдэі у часы Ісуса чулі спалучэнне Адонай і імя, як Адонай і Ішуа, Господ Ісус, у іх адразу было разуменне, што гэта гаворка ідзе пра Бога. Слово вот это сполучение, Адонай, титул и имя. Адонай Яхве, Адонай Єшуа. Іно одразу кожного юдея, кожний юдей, который чув, который казав, Господь Ісус. Нікому в голову не приходило, что это зворот до нейкого поважаного человека. Так не зверталися до цара Ірода. Таким сполученнем не зверталися ні до кого. Коли кожен юдей в часи Ісуса Христа казав, що Ісус – це Господь, для його було однозначно, що Він ставить Ісуса як Господа і Бога. Тобто це божський титул. Це не просто выражение пашаны. Это не просто означение, что ён Мессия, нейкі надзвычайны посланник Божий, что это нейкі суперчеловек, что это нейкі анёл. Для кожнага юдэя, які чуў вось гэтае спалучэнне Адонай Єшуа, ён адразу вспоминал, ён адразу разумеў, что Адонай Яхве – это Господь Бог. Господь Ісус. Це значить, що Ісус – це Бог. Ні у кого не возникало сумнень. І тому, коли абсолютно без ніхто не обурыўся, і всі зразумелі, коли Тамаш, коли Ісус з'явіўся перед Тамашом, апостолом, уже пасля свайго воскресения, і сказав, уклади пальцы у раны мои. Ён став перед ім на колени і сказав, Господь мой і Бог мой. Адонай, Адонай Ваэлохим. Ваэлохим. То есть ты Господь мой, ты Бог мой. И коли апостол Павел, ці апостол Петр, ці хто-небудь інший казав, Господь Ісус, ні у кого, ні у тих, що казали гэта, ні у тих, хто слухав гэта, не було сумненню, что говорка ідзе про Бога. Это слово, вот это сполучение, Господь и имя, Адонай Яхве, Адонай Єшуа, якое проходить праз увесь Старый Заповет и праз увесь Новый Заповет. От книги «Быццё», потому что упершыню гэта сполучение, оно сустракаецца тады, калі у гісторыі Абрагама, где там это коли Абрагаму было дадено обещание и сказано, что поверил Абрагам Господу, в 15 разделе книги «Быццё» Абрагам звертается, Господь, Господь, вот это менавіта Адонай Яхве, что ты даси мне? И аж до конца Писания, до апошніх слов, приди, Господи Иисусе. Говорка ідзе про Бога, який ёсць з намі, про Бога, які приходить до нас. Другое слово, якое так само оно знітовує Старий і Новий Заповет, яке йде праз усё Писання, від книги «Быццё» до книги «Открыццё». І так само слово, якое, і це слово так само такий вот это момент, який, чим адметны вот это переклад, і чим зробив такі його незвичайним, це слово «церква». Церква, яка по-грецьку гучить як «еклесія». Я думаю, так само ні для кого нове я не скажу. Но я так само поділюся одним своїм таким успоміном з першого майго читання Нового Заповіту. І ще шмат гадоў тому, у 93-м годзе я читав, я був тоді студентом, їздив з
площадь Незалежности на ўсход на метро, і я вот это, ездзячы кожны дзень, вот это, седзячы ў метро, чытаў, ну, калі можна было сесці, з раніцы сесці было немагчыма, але калі ўжо вяртаешся назад, то можна было там, я вот это, ездзячы ў метро, фактычна прачытаў Новы Запавет. І я чытаў Новы Запавет, і ў мяне з'явілася, калі я дайшоў да, дзе першы раз слова царква сустракаецца ў Новым Запавеце, хто ведае? Тут ёсць, я думаю, біблісты, спецыялісты. Матвея, Евангелие паводле Матвея, першае Евангелие, у 16 раздзеле, там, дзе Ісус задаў пытанне вучням, кім вы лічыце мяне, кім вы называеце мяне, кім людзі называюць мяне, ну, і там сказалі адны, што это Ян Хрысціцель, другі адзін з старадаўніх прарокаў воскрос, Ілля, нехта кажа, што Ілля, ну і кажа, а вы кім называеце мяне? І тады Пётр сказаў, ты Христос, сын Бога жывога. І тады Ісус сказаў Пятру, што шчаслівы ты, Сымон, сын Йоны, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой. І ты скала, і на гэтай скале я пабудую царкву маю, і брамы пекла не перамогуць яе. Ісус кажа слова царква, і ён гаворыць, што ён пабудуе сваю царкву, і нідзе не тлумачыць, што такое царква. Наступны раз Ісус гаворыць пра царкву, таксама у Евангелии паводле Матвея у 18 раздзеле, дзе гаворыць пра тое, колькі там, вот што рабіць, калі што ты нешта маеш супраць брата свайго. І памятаеце, там таксама ён кажа, што калі нешта маеш супраць брата свайго, скажы яму у 4 вокі, калі не паслухае цябе, скажы пры сведках, калі пры сведках не паслухае, скажы царкве, а калі царквы не паслухае, няхай будзе табе як паганены мытнік. І зноў жа Ісус кажа пра царкву і нідзе не тлумачыць, не дае азначэння. А пасля уже, пачынаючы з дзеяў апосталаў, всюды царква, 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 і все ведаюць, што это такое. І все разумеюць, што это такое. І для мяне это было такое пытанне, што чаму вот это слово царква, яна бярэцца з ніадкуль. Ісус про это гаворыць, ён не тлумачыць, што, ну, хацелася б, каб ён патлумачыў, нават калі пра валадарства Божае Ісус расказвае, то ён расказвае прыповесці, ён тлумачыць, што такое валадарства Божае. А про царкву Ісус не распавёў ніводнай прыповесці. Он сказаў, царква падобная на там дом з жывых камянёў. Это толькі Пётр, і то это вот дайдзі, дачытай да гэтага, да паслання Петра, ці там вот это як там Павел уже там это тлумачыць, і то, калі гаворыць пра цела, это уже там не напісана, што царква яна як цела. То есть там, ну, ёсць там царква Бога жывога, там это яшчэ ўсё. Все гавораць пра царкву, як быццам бы все это разумеюць. Это я памятаю вот свае вот разважанні яшчэ такого маладога веруючага, які першы раз чытае Біблію, першы раз вот это яшчэ нічого асабліва шмат прапавядзей, толькі там сколько там, добра можа быць 10 уже прослухаў. Вот. Яшчэ асабліва ніякіх кніг не чытаў. Вот. І я пачаў, вот, ну, і вот это у мяне заўсёды было такое, ну, нейкае пытанне, чаму царква, яна як быццам бы ўзялася з ніадкуль. І пасля, калі вот я стаў перакладаць, я ну, в принципе, таксама я зразумеў одну такую, ну, я это ведаю яшчэ раней, але калі перакладаў, то это вот как-то мне кінулася ў вочы. Мне ўзнікла пытанне, як перакладаць слова, таксама вядомае слова, ну, у Беларусі даволі вядомае слова з іўрыта, як это перакласці на беларускую мову слова кагал. Все чулі слова кагал? Вот, слово кагал, якое, оказывается, яно вельмі так, ну, нерэдка, ну, сустракаецца ў пісанні, якое здаецца, у сінодальнай Бібліі перакладаецца як сабранне, а на грэцкую мову у септуагінце перакладаецца як эклесія. І, в прынцыпе, все мы ведаем, напрыклад, кнігу «Эклезіяст». Ведаеце такую кнігу? Ну, чыталі, правда? Назву такую ведаюць, і там многія нават неверуючыя людзі ведаюць гэтую кнігу. Напэўна, ледзь не адзіную кнігу Старога Запавету, пра якую чулі большасць неверуючых. Вот, это...
І вот это слово «экклезиаст», яно у арыгінале гучыць як «кохелет». І, напрыклад, Скарына перакладаў, тлумачачы, што вот гэтая кніга «Экклезиаст», якая по-гебрайску называецца «кохелет», по-грецку «экклезиастес», там по-лацінску «экклезиастес», а на беларускай мове было гучыць як «царкоўнік». То есть чалавек, які выступае у сабранні. И вот это слово «кохелет», «экклезиаст», оно, как сказать, подвело меня просто перекладать слово «кагал» як «царква». И я зразумеў многие, например, творы розных богословов первых стагоддзяў христианства, богословов эпохи реформации, которые разважали про церкву Старого Заповета и церкву Нового Заповета. Для меня это вот это дошло, что церква это, в принципе, это собрание верующих людей, что, в принципе, все мы ведаем. И что эта церква, она присутнічае, ідзе от книги «Быццё» аж до книги «Открыццё». И оно всюду присутно. Коли Господь кажа Моисею, коли дае установление Пасхи, и он звертается до церквы, скажи, так, зараз. Скажи там это, нехай збереться вся церква Ізраїля. Ці калі Саламон, калі падчас асвячэння храма, ён прамовіў, сабраў усю церкву Ізраіля, і яны все молились перед храмом. Калі Господь кажа Абрагаму, что я зраблю, с тебе это не Абрагаму уже, Якубу, с тебе повстанет церква народов. То есть это вот супольность верующих людей. И тогда ты уже разумеешь, что Иисус, коли казал церква, коли он вот это казал, что я побудую, кажучи Петру, что на тебе я побудую кагал мой, все разумели, про что иде говорка. Никому не треба было тлумачить, что такое церква. Бо все ведали, что это вот это собрание, это сход верующих людей, что это не просто люди, которые просто собрались, это не просто громада, якая просто собрался раз, это менавіта супольность народу Израиля, ці вот супольность тых, якія идут за Господом. И вот эта церква, якая, еще раз повторюсь, она присутнічае во всім Писанні, от книги «Быццё» аж до книги «Открыццё». И третье слово, якое вот сапраўды вот я это зразумеў, менавіта читаючы, перакладаючы Стары Запавет. Есть такое одно з імёнаў, мы ведаем розныя ёсць імёны Бога. Там некоторые их налічваюць 12, некоторые 20. Я не ведаю, все эти списы, есть разные списы, но я звярнуў увагу на одно з імёнаў, якое не вельмі папулярнае сярод хрысціянаў, хоць агульнавядомае сярод юдэяў. Гэта імя, якое называется Скала. Скала – гэта скала Израиля, гэта імя Бога. У другой книзе Самуэля, это другая книга Царства, 23 раздел, там это 3 верш. «Сказал Бог Израиля, говорил мне скала Израиля, той праведно пануе над людьми, які пануе в страху Божьем». То есть то, что каже Бог Израиля, каже, это скала Израиля. Бог – это скала. И нават у декларации незалежности Израиля там не уживается слово «Бог», потому что среди тех, кто подписывали декларацию незалежности Израиля, полова были атеистами, и они не хотели уживания слова «Бог», але яны сказали, что вот мы опираемся на скалу Израиль. Все как бы разумеют, что это такое, але там это атеистам как будто, слово «Бог» не сказали, значит.
Вот, и там это вот, ну и далее ідзе вот это вот пачатак там, один из таких першых сказов Декларации незалежности Израиля 1948 года. И калі вот я пачаў вот это, ну нейк вот, для меня слово скала, там это Бог мой, моя скала и все такое, то есть я пачаў разумець скалу не просто як, ну, сказать, метафору, як вобраз Бога, а як імя Бога. Для мяне стаў зразумелы один цьмяны эпизод Старого Заповету. Ведаеце, ну, я думаю, все мы ведаем гісторыю про Моисея, які вывел народ израильский с Египту и не дайшоў до земли обетцанай, не вайшоў у Ханаан. Чаму ён не вайшоў у Ханаан? Я заўсёды, ну, як сказаць, ведаў эту гісторыю, і я сам некалькі разоў людзям тлумачыў, но все адно в глыбіні сэрца не разумеў. Таму што мы ведаем, это чытаем, это Лікі, 20 раздзел, кніга Лікаў, апісвае гісторыю, калі не было воды у Кадэші, вот это, 20 раздзел з 2 верша, прачытаю. Вот, і спрачаўся народ з Маісеем, і яны казалі, ну, тое, што звычайна было, лепш, каб мы загінулі, калі загінулі браты нашы перад абліччам Господа. Навошта вывелі вы царкву Господа ў пустыню гэтую, каб там загінулі мы і жывёла наша? Навошта вы нас вывелі з Егіпту, каб завесці нас у гэтае месца ліхое, дзе сеяць нельга, дзе дрэва фігавае не расце, ані вінаград, ані дрэвы гранатовыя, і вады няма для піцця? І Маісей і Аарон адышлі ад аблічча царквы да ўваходу ў намёт спаткання і ўпалі на абліччы свае, і з'явілася слава Господа над імі. І прамовіў Господ да Маісея, кажучы: возьми кій і збярыце грамаду ты і Аарон, брат твой, і прамоўце да скалы перад вачыма іхнімі, і яна дасць ваду. І ты выведзеш ваду са скалы і напоіш грамаду і жывёлу ейна. І ўзяў Маісей кій з-прад аблічча Господа, як Господ загадаў яму. И Моисей и Аарон собрали царкву перед скалою, и сказал Моисей: слухайте, бунтовники, ці зможем мы с этой скалы вывести воду для вас? И поднял Моисей руку свою, и ударил скалу кием своим 2 разы, и вытекла шмат воды, и напилась громада, и жывёла их. Все, стандартная история того, что адбывалася падчас выходу и падчас вандроўкі по пустыне. Народ наракаў, Моисей и Аарон звярнуліся до Господа, Господ сказал промовіць до скалы, Моисей не промовил до скалы, ударил скалу, потекла вода, усе напилися воды, проблема вырашаная, все нормально, уже было не раз такое. Але мы читаем далей. И сказал Господ Моисею и Аарону: за тое, что вы не поверили мне, каб выявить святость мою перед вачыма сынов Израиля, вы не уведете царкву гэтую у землю, якую я дал им. Господ дал воду. Пытанне было вырашана. Цуд адбыўся перед вачыма усяго народу Израиля, усёй царквы Господа. Але Господ сказал: за тое, что вы не поверили мне. Что не так зрабілі Моисей и Аарон? В принципе, Господь сказал им промовить до скалы, а яны что зрабілі? Ударили у скалу. Вода ж пайшла. А Господь образился. А Господь сказал, что за то, что вы не поверили мне, вы не увойдете у землю обетцаную, вы не уведете царкву гэтую у землю, якую я обяцаў им. Я чытаў гэта некалькі, не раз и не два, я нават некалькі разоў дзяліўся нейкім там, узгадваў пры павядзях. Но мне заўсёды было пытанне, что такое зрабілі Моисей и Аарон, что Господь так образился. Но яны не послухались. То есть мы часто не слухаемся Господа. Господь каже одно, а мы робім
другое. Ну, не заўсёды Господ на нас абражаецца. Часам, ну, конечно, ну, але тут ён так, ну, відавочна загневаўся Господ. Абурыўся. Сказаў, за тое, што вы не поверылі мне. Ну, Маісей, памятаеце, як ён спрачаўся з Господам, калі Господ яго клікаў ісці і вызваліць народ. Казаў, там я іх, і ніхто мне не поверыць, і я там это не магу гаварыць, і там 5-10. Колькі разоў Маісей таксама, ну, праяўляў нейкую слабасць, і Господ наадварот казаў, што вот это сябра мой, это самый покорный человек на земле. З ім я размаўляю аблічча да аблічча, тварам у твар. А тут Господ раззлаваўся і кажа, не увойдзеце. Вы не поверылі мне, не увойдзеце ў зямлю абяцану. И, то есть, ну, мне как-то было вот это провина, она была к ней там, ну, несоразмерное покаранию. И вот коли я вот это, ну, неяк вот задумался, что скала – это имя Божие. Что скала – это не просто скала. И узгадалася мне еще пришло, вот коли вот мы узгадываем, где еще гучить скала, и скала, якая гучить у Новом Заповете, у послании, первом послании до Коринтяна, у 10 разделе, 4 верше, апостол Павел каже, и все пили тое самое духовное питво, бо пили з духовной скалы, якая ішла за ими, а скала гэтая быў Христос. Вот коли мы поглядим, что скала это не имя, это не з'ява, не просто скала, а скала это имя Божие, что скала это Христос, то для меня стало зразумела, чему Бог образився. И мы повинны были сказать, звернуться, сказать слово, а не бить Господа, выбивать с Господа вось гэтае добрословение. Так як яна працавала раней, што удары ў скалу, потекла вода. Господь сказал, промоў да Христа, промоў да Сына моих, промоў да скалы Израиль. Скажи слово да Господа. Замест гэтага Моисей, так як рабіў гэта раней, ён побояўся, ну што я буду казаць скале? Вот это я подойду до скалы и буду нешта гаварыць ёй. Но ты говоришь не до скалы, не до гэтага каменя, который стоит перед тобой. Але ты говоришь до Бога, які ёсць скала Израиль. Ты говоришь до Христа, які ёсць духовная скала, якая ідзе разом з вами. Христос, які, як скала, присутнічае і менавіта до гэтага Христа, до Христа Ісуса, до Сына Божого повинен быў звярнуцца Моисей. Там, ля водаў Мерывы. І ён не зрабіў гэта. Ён не поверыў гэта. І сапраўды, ён не поверыў і таму не ўвайшоў. Не просто ён это оступіўся, ён просто не поверыў ў Сына Божого. Ён не поверыў вот тому, что вот это Бог ёсць перад ім. Что Господь ёсць, это та духовная скала. Скала, якая ёсць Христос, якая ідзе разом з народом Израиль. Па ўсёй гэтай вандроўцы. Ён паставіўся да этой просто як да скалы, просто як да каменя. Але пасля ўжо Павел ён это як бы тлумачыць, што скала гэтая, якая давала воду, это не просто скала, это не просто там было нейкае спецыфічнае месца, дзе знаходзілася крыніца вады, якую трэба было прадалбаць. Але гэта ёсць Христос. Христос, які ёсць са сваім народам. Христос, які ёсць са сваёй царквой. Да яго павінен быў звярнуцца Моисей. Звярнуцца з верою, засведчыць перад усім народам Божым про тое, што ёсць Бог з імі. Што гэта ёсць вот тая скала, на якую абапіраемся. Не на скалу каменную, не на камень, але на Господа. І Моисей не поверил. І Господь обурыўся. Я разумею гэтае абурэнне. Теперь для меня гэтае месца стало зразумелым. Зразумелым чаму гэта раззлавала Господа. Чаму Господу настолько вот ён абразіўся. Потому что, калі замест таго, каб звярнуцца да Сына, пачынаюць вот это выбіваць з яго
выбивать з яго добраславення. Господь каже, не войдзеце у тую зямлю, якую абяцаў вам. Мы все покликаны ісці за Господом. Мы все покликаны абапірацца на скалу Ізраїля. Господь ёсць наша скала. І Господь ёсць той, до якого ми приходим. І ми приходим перед Його обличчя не для того, каб выбіць з Його добраславення. Мы приходим перед Його обличчя для того, каб прославить Його. Мы приходим перед обличчя Господа для того, каб звернуться до Його у покорности, с адпаведным такой пашанай, разумеючы, что Бог есть з нами. Але Бог есть з нами не для того, каб служить нам, или каб мы Ему служили. Бог есть з нами не для того, каб... То есть, калі Бог есть з нами, нам добр. Калі Бог есть з нами, Ён абараняе нас. Але правильные адносіны з Господом. Это не означает, что я шукаю Господа, каб Ён добраслаўляў, абараняў, падтрымліваў, даваў рашэнне ўсіх маіх праблемаў. Але я прыходжу до Господа для того, каб выразіць Яму пашану і хвалу, каб быць з Господом. І тады, калі мне добра, і тады, калі мне цяжка. Калі я адчуваю Божае добраславенне, і тады, калі я праходжу далінай смяротнага ценя. І калі Бог робіць тое, што я хачу, і робіць тое, што я прашу. І тады, калі на мае малітвы нема адказу. І тады, калі я звяртаюся да Господа, а Ён як быццам бы не чуе. І становіцца не лепш, але горш. Я прыходжу да Господа. Я прославляю Яго. Я прыходжу да Господа. І я праяўляю Яму мой рэспект, мою пашану. Я разумею, што Ён ёсць Бог. І тое, што я магу прыйсці да Яго, гэта вялікі прывілей. Это не тое, што мне вот это ўсім дадзена. Людзі, паглядзіце. Паглядзіце, колькі нас, а колькі людзей, яны сёння не тут, не ў гэтым сабранні, ці ў іншым нейкім, не на нейкім іншым сабранні. То есть можна было сказаць, што яны не тут, але яны ў іншым сабранні. Большасць людзей, 95% беларусаў, яны сёння не на служэнні. Яны не праяўляюць пашаны да Господа. Яны не прыходзяць да Яго. Тое, што мы маем прывілей прыйсці да Господа, гэта сапраўды вялікая ласка ад Господа. Мы павінны быць удзячныя, мы павінны гэта разумець і служыць Яму. Служыць Яму всім сваім сэрцам, всёй сваёй душой, всім сваім разуменнем. Нехай Яму будзе вся слава і хвала на веки веков. Амен. Давайте мы станем перед обличчем Господа. Я пропоную, каб мы подякували Господу. Подякували Господу за тое, што Ён трымае нас у сваёй руцэ, за тое, што мы можам збірацца разам і праслаўляць Яго, быць у Яго прысутнасці, поклоняться Ему, служить Ему. Кто-нибудь почне, я завершу молитву.
Господь наш, дякую Тобі за те, що Ти збираєш нас, за те, що Ти знайшов кожного з нас і покликав нас перед своє обличчя. Дякую Тобі за Твою любов, яка виразилася до нас тим, що не ми полюбили Тебе, але Ти перший полюбив нас і прийшов до нас і покликав. Я дякую Тобі за Слово Твоє, яке Ти даєш нам, яке накеровує нас на всіх наших шляхах. Дякую Тобі, Отець, за Твого Сина Ісуса Христа, який помер за нас, помер за наші гріхи, який віддав своє життя, щоб кожен, хто вірить у Ісуса, Він не загинув, але мав життя вічне. Тобі, наш Господь, слава, Тобі, наш Господь, хвала і поклоніння. Отцу, Сину і Святому Духу. Амен. Спасибо, а вернее, дякую Антоній, дякую за слово. Приємно було чути в народной мове это слово. Друзья, я приглашаю сейчас музыкальную группу, и мы с вами еще споем один гимн. Во время пения будем участвовать в материальном служении. И еще одно объявление. После завершения нашего собрания через 30 минут начнется курс «Основы веры» для тех, кто хочет и планирует принять крещение и узнать больше о церкви. Здесь будет проходить. И курс Евангелия в центре нашей жизни тоже будет проходить. Поэтому ищите в разноцветных комнатах. Я значит не самим собой.
Дорогая церковь, дорогие друзья, дорогие гости и те, кто нас смотрел, на этом мы завершаем, но продолжаем наше общение с миром Божьим.